Прайсці флюораграфічнае абследаванне цалкам бясплатна любы жадаючы мог у самым цэнтры Гомеля. Занятасць каля 7 хвілін, вынік адразу ж. Падобныя акцыі прайшлі ва ўсіх раённых цэнтрах Гомельшчыны. Я сегодня слышала программу. Это говорят, только в Минске вот сегодня будет экспресс этот работать. А я думаю, почему Гомеле нет? Ну, я собралась и пошла в поликлинику. Они мне дали на 27-е, но я иду в аптеку, гляжу, стоит. Я подошла, девчонок спросила, они говорят, да, можно пройти, и сразу результат. Удобно, хорошо, и слава богу. Побач з пульмаэкспрэсам валанцёры Чырвонага Крыжа расказвалі аб важнасці прафілактыкі туберкулёзу. Данная акция ставит своей целью проинформировать население о таком инфекционном заболевании, как туберкулез, которым могут быть заражены как люди, так и животные, и способов, как можно не заразиться. Люди интересуются, спрашивают, и, естественно, чем сидеть в очереди, как правило говорят, проще прийти, без проблем пройти флюорографическое обследование, не нужно ждать результат, то есть он сразу по месту, человек получает, уже знает, здоровы ли его легкие или нет. Цягам апошніх гадоў эпідэмічная сітуацыя ў Рэспубліцы Беларусь па туберкулёзу застаецца стабільнай. У цэлым у 2024 годзе у Гомельскай вобласці колькасць захворванняў на туберкулёз знізілася на 14,76%, а смяротнасць зменшылася на 18,75%.